Марыя Калеснікова і Максім Знак падазраваныя ў справе аб закліках да захопу ўлады. Ім пагражае да 5 гадоў зняволення. Тым часам да нобелеўскай лаўрэаткі ў літаратуры Святланы Алексіевіч у кватэру ламіліся невядомыя. Яна адзіная сярод чальцоў прэзідыуму каардынацыйнай рады, хто застаўся ў Беларусі на свабодзе. Месяц бесперапыннага пратэсту і месяц пасля выбараў, на якіх Александр Лукашенко абвесціў сябе прэзідэнтам, учыніўшы гвалт і правое бязмежжа, якое кожны дзень толькі пашыраецца. Да прыкладу, сёння на Нямізе сілавікі затрымалі жанчыны, якія прыйшлі на акцыю салідарнасці з арыштаванай Марыяй Калеснікавай. Это студыя Белсат, з вами Віталь Бабін. Цягам гадзіны будзем казаць пра самае галоўнае. Запрашаю. Лукашенко говорит, что он не будет говорить с улицей. А улица – это народ. Больше всего я боюсь то, что эти 10 суток она теперь в их власти, и они могут какие-то свои, преследуя цели, давить на них. Мы, преподаватели Минского государственного лингвистического университета, не можем мириться с беззаконием и безразличием. Молімся разам за Беларусь. Сёння ў Гарадзенскім фарным касцёле вернікі моляцца за нашу краіну, а таксама за вяртанне арцыбіскупа Тадэуша Кандрусевіча, якога ўлады адмовіліся пускаць на радзіму. На месцы працуе наш калега Алексей Кайрыс. Вітаю, Алексей, і перадаю табе слова. Прывітанне, Віталь. Вітаю, шаноўныя тэлегледачы. Зараз акурат за моёй спінаю знаходзіцца Гарадзенскі фарны касцёл святого Францішка Ксаверія, дзе літаральна менавіта ў гэтай хвіліны скончваецца імша за Беларусь, за спакой у нашай краіне, за мір, супраць гвалту. Таксама сёння імша была прысвечана вяртанню на радзіму арцыбіскупа Кандрусевіча. Людзі сабраліся сёння ў фарным касцёле, некалькі сотняў гарадзенцаў, не толькі каталікі сабраліся, былі яшчэ прадстаўнікі іншых канфесій, каб паказаць еднасць, каб паказаць патрэбу у тым, каб права ўсё ж такі панавала на нашай краіне і ў нашым горадзе. Алексей, што кажуць самыя вернікі вось па факту таго, што Тадэуша Кандрусевіча не пусцілі на радзіму, хаця ён з'яўляецца грамадзянінам Беларусі? Ну, мне ўдалося пагутарыць з некаторымі гарадзенскімі каталікамі, которые сёння прысутнічалі на імшы, і людзі папросту абураныя, яны не разумеюць, як так можна з уласнай краіны чалавека з беларускім грамадзянствам папросту на мяжы не пусціць. Што гэта за беззаконне, чаму такое адбываецца? Людзі папросту не могуць гэтага зразумець, вельмі абураюцца. У Менску, да прыкладу, вось да чырвонага касцёлу кожны дзень фактычна прыходзяць людзі, якія там ладзяць акцыі салідарнасці, і каталікі запускаюць іх у касцёл. Таксама, напэўна, і ты, нашы гледачы, ўжо неаднаразова бачылі кадры, калі сілавікі закрывалі, напрыклад, вернікаў у самім будынку касцёлу. А вось як гарадзенскія так званыя праваахоўнікі сябе паводзяць, ці ёсць нейкая прысутнасць іх сёння там, вось каля фарнага касцёлу у тым месцы? Каля фарнага касцёлу я на паркоўцы заўважыў адзін міліцэйскі аўтамабіль, але я не магу сцвярджаць, што гэта менавіта для таго, каб сачыць за малітвай. Таксама хочу адзначыць, што міліцыянты ніколі не ўрываліся ў касцёл, ніколі не перашкаджалі прыхаджанам. Ну і штовечара апошнім часам збіраюцца маладзёны ля фарнага касцёла на менавіта гэтым месцы, дзе я зараз стаю, і моляцца за Беларусь. І таксама за вяртанне каталіцкага экзарха на нашу зямлю. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Алексей Кайрыс з Горадні быў з намі на відэасувязі, а мы пераносімся
У Варшаву сёння тут на самым высокім узроўні, як прадстаўніка дзяржавы, сустракалі Святлану Ціханаўскую. Лідарка беларускага дэмакратычнага руху правяла перамову з кіраўніком польскага ўраду Матэушам Маравецкім, а таксама сустрэлася з мясцовымі беларусамі. Падрабязней Александр Папко. С цягамі і кветкамі беларусы Варшавы сустракаюць Святлану Ціханаўскую. Лідарка беларускага пратэснага лета прыехала ў Варшаву, каб сустрэцца з прэм'ер-міністрам Польшчы Матэушам Маравецкім і лідарам польскага легендарнага прафсаюзу «Салідарнасць». Як дапамагчы беларускай грамадзянскай супольнасці перадухіліць эканамічную катастрофу і змусіць Александра Лукашэнку да перамоваў пра перадачу ўлады. Гэта асноўныя тэмы размоваў польскіх уладаў з прадстаўнікамі беларускага грамадства. Улады думаюць, што калі яны вышлюць за межы ўсіх лідараў грамадскай думкі з Беларусі, то пратэсты сціхнуць. Аднак яны не разумеюць, што маніфестацыямі кіруюць не лідары, а самі людзі. Мы аб'яднаныя ў нашай барацьбе. Мы ўсе хочам пераменаў. І улады не могуць выслаць усіх людзей з краіны. У перамовах узялі ўдзел Ольга Кавалькова і Павел Латушка, чальцы прэзідыуму Каардынацыйнай рады, якіх улады вымусілі пакінуць Беларусь. На сустрэчу са Святланай Ціханаўскай прыйшла і Вераніка Цапкала. На лячэнне ў Польшчу ўжо прыехалі людзі, якія пацярпелі ад рук сілавікоў, заявіў польскі прэм'ер. Не сумняюся, што гэтая барацьба за нашу і вашу свабоду скончыцца поспехам. У свой час мы чакалі свабоды больш за 120 гадоў. Цяпер свабоды і суверэннасці прагнуць нашыя браты беларусы. На знак салідарнасці Матэуш Маравецкі перадаў ключы ад новай сядзібы беларускага дому ў Варшаве. Польшча будзе дамагацца, каб еўразвяз дапамог беларускаму грамадству эканамічна ды адкрыўся для беларускіх тавараў, паведаміў прэм'ер. Сябра парламенцкай групы ў супрацы з Беларуссю Міхал Шчэрба заявіў, што Варшава ўжо гатовая прыняць беларускіх прадпрымальнікаў. Калі яны не змогуць працягваць эканамічную дзейнасць у Беларусі з палітычных прычынаў, то мы на пераходны перыяд запрашаем іх у Польшу. Мы не хочам атрымаць высокакваліфікаваных працаўнікоў, але хочам даць ім магчымасць дзейнічаць, каб у будучым яны маглі развіваць Беларусь. Польшча з іншымі краінамі еўразвязу будзе пераконваць Александра Лукашэнку пачаць перамовы пра перадачу ўлады. Польшча і ўвесь еўразвяз могуць быць пасярэднікамі ў перамовах, каб Лукашэнка меў адчуванне, што яму удасца захаваць важныя для сябе рэчы. Неабходна, каб ён нарэшце сеў за гэты стол перамоваў, а не бегаў па горадзе з аўтаматам. Сябры Каардынацыйнай рады і прэм'ер Польшчы абмеркавалі, як міжнароднай супольнасці кантактаваць з Менскам пасля таго, як сённяшні прэзідэнцкі тэрмін Лукашэнкі скончыцца. Былы прэзідэнт Лукашенка мае умоўную легітымнасць да 5 лістапада, і гэта вельмі добры час менавіта для транзіту, а не на калецтва беларусаў на вуліцах. На вуліцах Варшавы мясцовыя беларусы сустрэлі Ціханаўскую воклічамі «Света, прэзідэнт». Перемены обязательно будут, и нелегитимный президент покинет нашу страну, там, не знаю куда, к арабам уедет или там в Россию, без разницы. Но у нас есть выбранный президент, и мы за нее. Я пришла сюда поприветствовать Светлану Тихановскую, поддержать Беларусь, белорусов, невероятных, любимых, в их борьбе, в их стремлении к независимости, свободе, к честным выборам. Всех прошу ни в коем случае не сдаваться. Мы очень активно смотрим за вами. Вы молодцы. Только вперед и только победа. Спасибо, друзья. Пасля сустрэчы з прэм'ерам, адкрыцця беларускага дому ў Варшаве і выступу ў Варшаўскім універсітэце на ўрадавым самалёце Святлана Ціханаўская вылецела ў горад Карпач на поўдні Польшчы. Там пачаўся еўрапейскі эканамічны форум. Александр Папко, Белсад. Спадарства, у нас есть СМС-поведомление. У нас в Бобруйске под руководством полковника Малахова был создан телеграм-канал под названием «Обратная сторона», где всех людей, которые борются за свободную Беларусь, оскорбляют, обзывают всякими последними словами. А Бобруйская прокуратура не реагирует. Вообще, где закон в этой стране? Уважаемый Белсад, зачитайте это в прямом эфире. Может, прокурор Бобруйска обратит на это беззаконие со стороны МВД. Спадарства, ну вось бачу, што ўжо і чыноўнікі ў IT-краіны асвоілі нарэшце тэлеграмы, заводзяць свае тэлеграм-каналы. Ну а мы другі дзень запар сочым за эканамічным форумам у нашых суседзяў у польскім горадзе Карпач. Адбываецца сустрэча «Салідарнасць, свабода, супольнасць». Сярод больш як 200 панеляў і семінараў значнае месца займае і тема Беларусі. Удзел у форуме сярод іншага бярэ сёння і Святлана Ціханаўская. З месца падзеяў наш калега Ігор Кулей. Ігор, вітаю, табе слова, калі ласка.
Вітаю, Віталь. Вось у гэтай хвіліны не могу побачыць, але хіба так Святлана Тихановская за моими плячамі можна побачыць, як она адыходзіць у акружэнні ахоўнікаў. Яна толькі што давала шэраг інтэрв'ю заходнім сродкам масавай інфармацыі, а перад гэтым мела выступ у даволі абмежаванай зале, дзе таксама удзельнічаў у гэтай дыскусіі былы кіраўнік руху за свабоду Александр Меленкевич, а таксама міністр замежных справаў Польшчы. Там Святлана Тихановская дзякавала палякам за ўсе праграмы, якія шмат гадоў падтрымлівае Польша, у тым ліку Белстат. Яна асабліва падкрэслівала тое, што яна дзякуе польскаму ўраду за тое, што яны шмат гадоў фінансуюць беларускія сродкі масавай інфармацыі. Таксама узгадывала праграму Каліноўскага ў 2006 годзе, якая паўстала для польскіх студэнтаў. І ўжо вядома, што ў гэтым годзе праграма будзе працягнутая і нашмат большая колькасць студэнтаў зможа прыехаць, а таксама паправіліся умовы ўдзелу ў гэтай праграме. Цяпер не толькі тых, каго выдаляюць з вучэльняў, змогуць вучыцца. Я думаю, што з сённяшнім эфіры яшчэ будзе размова з кіраўніком асяродку студыі ўсходніх Варшаўскага універсітэта, і нашы гледачы змогуць пачуць, якія гэта новыя умовы для беларусаў, якія змогуць прыехаць і вучыцца тут. Увогуле Святлана Тихановская прыехала сюды як некая зорка, таму што, прабачце за такое параўнанне, яна была тут вішенкай на торце вось гэтага форума. Яе сустракалі, можна сказаць, як амерыканскага прэзідэнта. Яна прыляцела сюды верталётам урадавым, пасля чаго яе везлі бранірованым аўтамабілем, у яе цэлая каманда аховы, якая таксама разам за ёй паўсюд знаходзіць. Вы нават маглі бачыць гэтую каманду ахоўнікаў. І все тэлекамеры сёння былі па сутнасці накіраваныя на яе, а панельная дыскусія, у якой яна прыняла ўдзел адразу пасля прыезду, сталася самай масавай на гэтым форуме сярод 200 панельных дыскусіяў. Гэта таксама аб чымсьці дакажа, мне здаецца. Так, Віталь, перадаю табе слово. Дзякуй вялікі, Ігор, за гэты каментар. Сапраўды, Святлану Тихановскую паўсюль па ўсім свеце сустракаюць такімі авацыямі. Сёння таксама я прысутнічаў на акцыю ў Варшаве, дзе вельмі горача, цяпло, вось так па-хатняму сустракалі лідарку дэмакратычнага руху. Ігор таксама казаў вось пра праграму Каліноўскага. Дык сапраўды Польшча гатовая прыняць на вучобу моладзь, якая пацярпела падчас апошніх пратэстаў, а таксама тых студэнтаў, якіх адлічылі з універсітэтаў за палітычную актыўнасць. І для гэтага ёсць стыпендыяльная праграма імя Кастуся Каліноўскага, якая ўжо раней дзейнічала ў Польшчу. Хто на яе можа патрапіць, як стыпендыянтаў навучаць польскай мове перад тым, як паслаць на вучобу ва універсітэт. Дык вось Ігор Кулей акурат паразмаўляў з дырэктарам праграмы Яном Маліцкім. Эксклюзіўнае інтэрв'ю ўжо зараз вашай увазе. Пане дырэкторзе, дзень добры. Добрый дзень, спадар дырэктар. Ведаем, што нешта адбываецца з праграмаю Каліноўскага, і днямі была падпісаная дамова паміж польскім урадам і Варшаўскім універсітэтам у гэтай справе. Ці вы маглі б праясніць сітуацыю? Мы гаворым пра стыпендыяльную праграму імя Кастуся Каліноўскага польскага ўраду, якая існуе з 2006 года. З самага пачатку праграма была адрасаваная дзвюм групам: студэнтам, выключаным з ВНУ або пераследаваным з палітычных прычынаў, а таксама выпускнікам гуманітарнага ліцэю імя Якуба Коласа. У 2016 годзе, калі рэпрэсаваных і адлічаных студэнтаў амаль не было, на рашэнне віцэ-прэм'ера Ярослава Говіна стварылі другую дадатковую частку праграмы – гадавое стажыяванне для грамадзянаў Беларусі, на якое бралі не столькі з палітычных прычынаў, колькі тых, хто спецыялізуецца ў галінах, патрэбных для працы ў беларускай дэмакратычнай дзяржаве. Сёлета ж 9 жніўня пачаліся дэманстрацыі і прайшлі хуткія ўзгадненні ў канцылярыі кіраўніка ўраду Польшчы, дзякуючы чаму я атрымаў з канцылярыі, а таксама Міністэрства навукі ды Міністэрства замежных справаў запэўнівання, што бюджэт праграмы Каліноўскага будзе павялічаны. У сувязі з гэтым створаная трэцяя частка, трэцяе адгалінаванне праграмы Каліноўскага пад назвай «Салідарная 2020». Гэтае трэцяе адгалінаванне прызначанае для людзей, рэпрэсаваных, пабітых ці асуджаных цяпер падчас дэманстрацыяў пасля прэзідэнцкіх выбараў, якія паўсюдна былі прызнаныя як сфальсіфікаваныя. Такія асобы могуць прэтэндаваць на гэтае трэцяе адгалінаванне праграмы Каліноўскага. Набор быў абвешчаны 31 жніўня і будзе працягвацца без фармальнага абмежавання да вычэрпвання ліміту прыняцця на вучобу. Вядома, калі нейкі студэнт будзе адлічаны, а ўжо маем 3 такія выпадкі, то будзем яго прымаць паводле традыцыйнага першага адгалінавання праграмы, прызначанага для выключаных студэнтаў. Чи мог бы пан яшчэ раз патлумачыць? Патлумачце, калі ласка, яшчэ раз. Хто дакладна можа трапіць сёння на праграму Каліноўскага? Номер 3.
zdają maturę. Калі ёсць атэстат, калі ёсць пацверджэнне рэпрэсіяў, гэта значыць збіцця, арышту, вязніцы, то чалавек можа прэтэндаваць на трэцяе адгалінаванне праграмы Каліноўскага. Może potłumaczymy to na przykładzie. Weźmy na Давайте на прыкладзе. Студэнт другога курсу, якога пабілі падчас пратэстаў. Ён трапіў на 10 дзён у турму, але яго не выключылі з універсітэту. Ён можа падавацца на гэтую праграму. Jeśli ma atestat, jeśli ma tą książeczkę. Калі ў яго ёсць атэстат, калі ў яго ёсць заліковая кніжка і калі ў яго ёсць пацвярджэнне рэпрэсіяў, арышту, вязніцы ці нечага такога, то так, ён можа прэтэндаваць на трэцяе адгалінаванне праграмы Каліноўскага. Большасць нашых стыпендыятаў, якіх мы сёлета прымем, пойдуць на гэтак званы нулявы гадавы курс польскай мовы. Досвед гаворыць, што толькі частка студэнтаў ведае мову настолькі добра, каб даць рады з навучаннем. Адна справа трохі разумець, трохі размаўляць па-польску, іншая слухаць лекцыі з навуковай дакладнай лексікай. Студэнт пачынае панікаваць, не разумее, і заканчваецца гэта тым, што ён не дае рады з вучобаю. Panie dyrektorze, ale pan sam widzi, że Спадар дырэктар, але ў Беларусі пад умовы гэтых трох адгалінаванняў праграмы цяпер трапляюць тысячы студэнтаў. Вы самі бачыце, што іх цяпер значна больш, чым ва ўсе папярэднія гады. Ці гэта не завялікая мэта для польскага ўраду? My stawiamy jednoznaczne warunki. Мы ставім адназначныя ўмовы. Першы варыянт – выключэнне з навучальнай установы, як было ў 2006 годзе. Трэці – непасрэдныя рэпрэсіі, арышт, зняволенне, збіццё, прысуд. На трэцяе адгалінаванне праграмы Каліноўскага можна падаць заяву пры ўмове, што ёсць атэстат. Вядома, што для Польшчы гэта будуць каласальныя сумы, але мы мусім разумець, што гэта не пытанне сёлетняга выдаткоўвання грошай. Гэта так званы пераходны каштарыс. 500 студэнтаў, прынятых сёлета, будуць і ў наступныя гады атрымліваць стыпендыю. Мы бярэм на сябе гэтую рызыку, бо ўрад краіны пастанавіў. Польшча не можа быць абыякавай, калі побач з нашай краінаю б'юць і пераследуюць людзей, якія змагаюцца за свабоду. Ну яшчэ вось пра адзін пераслед спадарства. 10 сотняў адміністратыўнага арышту прысудзілі журналістцы Валерыі Уласік, дачцы рэдактаркі парталу Тутбай Галіны Уласік, абвінавачанне ўдзелу ў несанкцыянаваным мерапрыемстве. Падрабязней пра гэтую справу распавядзе Юлія Цяльпук. У дому правялі ператрус, а журналістку Валерыю Уласік забралі 8 верасня з кватэры, дзе яна жыве разам з маці, рэдактаркаю парталу Тутбай Галіны Уласік. Сёння асудзілі на 10 сотняў. Больше всего я боюсь то, что эти 10 суток она теперь в их власти, и они могут какие-то свои, преследуя цели, давить на нее. На пачатку суда не агучылі падставаў для затрымання Валерыі. Сярод матэрыялаў было апавяшчэнне, згодна з якім дзяўчына ведае, што супраць яе завялі адміністратыўную справу і паінфармаваная, што мае права азнаёміцца з яе матэрыяламі. Пад дакументам стаіць падроблены подпіс. Протакол затрымання Валерыі з'явіўся толькі сёння. Участковый вообще не мог объяснить, откуда взялся этот протокол задержания, откуда взялась эта подпись задержания, с кем он разговаривал по телефону, что это была не Лера. У рапорце участковага запісаны не Лерын нумар телефона, але і гэта не ўсё. Адвакату не дазволілі кантактаваць са сваёй падсуднай канфідэнцыйна. Гэта права чалавека, ён можа неабмежавана па часе мець стасункі са сваім адвакатам. Суддзя дазволіла такое кантактаванне толькі 5-10 хвілін у прысутнасці сакратара. А ў якасці доказу вінаватасці міліцыя далучыла скрыншот з публічнага допісу Валерыі ў Фейсбуку. Здымак, на якім яна трымае плакат «Это страна для жизни». Юлія Цяльпук, Белсат. Ну, вось так пераследуюць журналістаў у нашай краіне. Вядома пра тое ўжо, што шмат нашых калегаў, якія працуюць у Беларусі, пазбавілі акрэдытацыі, якую у нас традыцыйна выдае Міністэрства замежных спраў. Таксама сёння трэці ўжо запар папярэджання атрымаў партал Тутбай. Пагроза сайту яшчэ большая. Як будзе развівацца вось гэтыя падзеі, паглядзім. Дарэчы, цікавая інфармацыя. Акурат Міністэрства інфармацыі, якое даслала Тутбаю вось гэтае папярэджанне трэцяе, там гаворка шла вось акурат такі пра сітуацыю вакол Галіны і Валерыі Уласік. І раней, учора, таксама сама Валерыя паведамляла пра тое, што яна праходзіць таксама як падазраваная ў рамках крымінальнай справы. Дык вось акурат такі Міністэрства інфармацыі спасылаецца на тое, што гэта інфармацыя не пацверджаная, гэта інфармацыя непраўдзівая, што, маўляў, Валерыя Уласік праходзіць толькі як
Значыць, у рамках адміністрацыйнай справы, якую сёння разгледзеў Маскоўскі раённы суд Менску, маўляў, вось па крымінальнай справе гэта ўсё няпраўда, і таму вось трэцяе папярэджанне вынеслі тут бай. Разам з тым, спадарства, гэтак званыя беларускія ўлады пагражаюць бацькам, якія прыходзяць на акцыі пратэсту з дзецьмі. Намеснік прэм'ер-міністра Ігор Петрышенко заявіў, што ўсе факты ўдзелу дзяцей у незаконных вулічных акцыях атрымаюць правовую ацэнку, а іх бацькі панясуць адказнасць. Пра гэта піша агенцтва Белта. Паводле Петрышэнкі абавязак бацькоў у адпаведнасці з дзейным заканадаўствам Беларусі Канстытуцыя абараняць сваіх дзяцей. Прыцягненне непаўнагадовых да ўдзелу ў несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах наўмыснае дзеянне, калі бацькі свядома падвяргаюць сваіх дзяцей небяспекі. Падаграванне і стымуляванне несвядомых бацькоў прыводзіць на масавыя несанкцыянаваныя мерапрыемствы дзяцей не ўкладаецца ні ў якія рамкі дзейных міжнародных правовых нормаў. Гэта недапушчальна, падкрэсліў віцэ-прэм'ер. Ён паабяцаў адпаведнымі правовымі механізмамі ў рамках камісіяў па справах непаўнагадовых даць правовую ацэнку дзеянняў кожнага бацькі. Ну вось, это ўжо не новасць, спадарства, не навіна, калі улады, так званыя улады, пагражаюць забіраць дзяцей. Ужо колькі разоў пагражалі ў тым і нашым калегам. Памятаем гісторыю Вольгі Чайчыцы, якая супрацоўнічала з Белсатам, таксама Ларысы Шыраковай з Гомлю. Там таксама улады прыходзілі, вось нейкую камісію збіралі, пагражалі забраць. Ну, а мы таксама вяртаемся да тэмы дыджэяў, да тэмы вось таго знакамітага месца ў Менску на вуліцы Чарвякова, дакладна да плошчы Пераменаў. Самі дыджэі, як вядома, Улад Сакалоўскі і Кірыл Галанаў былі арыштаваныя раней, а пасля вызвалення яны з'ехалі ў Літву і распавялі падрабязнасці свайго ўтрымання. У ізалятары на Акрэсціна іх там збівалі. Хлопцы перадаюць прывітанне суайчыннікам, якія засталіся на радзіме. Ну а наша журналістка Анна Русінова сустрэлася з імі ў Вільні, каб распытаць, ці не шкадуюць яны пра свой учынак, ды як бы паступілі, калі б можна было открутить час назад. Як вы адважыліся ўключыць песню «Перамен»? Ці не было вам страшно? Что вы думали ў гэты момент? Обстоятельства вокруг нас сложились таким образом, что у нас просто не было выбора. Это обстоятельства нас вынудили ее включить. Не было страшно, у нас просто не было выбора. Просто включили, страшно точно не было. Всего лишь включили песню, что должно было быть страшно. Страшно не было, потому что мы не понимали в тот момент, что делаем даже тогда до конца. Вот. Позже уже, когда я посмотрел на реакцию людей, тогда я понял, что, наверное, вот это просто так не закончится. Ага, ці паўтарылі вы бы зноў свой учынак, ці запустили бы песню «Перамен»? Ну, конечно, но мы же ничего не сделали такого. Это абсурд, что все сложилось таким образом. Начали вырывать провода из колонок, посадили 10 суток, потом нас выпустили, потом опять какие-то к нам вопросы появились, потом нас рисуют там где-то на стене, 6 раз закрашивают зачем-то, потом это обратно люди там заново рисуют. Это абсурд просто абсолютный. Но из этой ситуации она могла бы просто пройти как рядовая. А так они сами, вот те, кому мы скажем не угодно, раздули из этого что-то такое, вот, они сами виноваты в этом резонансе. Потому что ничего уже не произошло, просто всего лишь песню включили. Да, конечно, включил бы. Ну, выбора другого на самом деле не было. И, как мы уже много раз говорили, что когда нашими руками пытались сделать то, во что мы не верим, и то, что не собираемся делать, но вот единственный выбор был вот сказать громко, что мы на самом деле так не считаем и не думаем. Чему вы были вымушены покинуть Беларусь? Мы много давали интервью после того, как мы вышли, о том, что с нами было, о том, что мы видели, наблюдали в стенах Акрестина. Потому что у нас была возможность, мы были на виду, и мы считали, что мы должны говорить. И из-за того, что много говорили, к нам появились вопросы о МВД. Вероятно, со стороны финансов, которые люди собрали нам, может, как-то пытаться будут эту ситуацию обставить, что мы замешаны в каких-то финансовых схемах. Было очень много детальных вопросов про финансы. То к вам могли привязать уголовную справу, что? Да. Вообще интересовал относительно меня вот этот инцидент с неизвестным человеком, который заходил ко мне в камеру. Вот. И второй вопрос, который их волновал, это были деньги. И мне, в общем, откровенно говорили, что
тебе светит уголовная статья по клевете. Вот. Если ты не подписываешь бумагу, что ты никого не видел, никого не узнал, вот. 10 годов. В этот раз не говорили сколько. Про 10 лет это был разговор тогда в карцере. Вот на этот раз сказали, что либо уголовная статья за клевету, вот, либо ты подписываешь бумагу, то, что ты никого не видел. А чому вибрали менавіта Литву? Як пересовывались праз межу? Представитель литовского посольства сам предложил свою помощь нам, и мы воспользовались. Вот. Через границу спокойно переехали. На белорусской границе я даже не помню, потому что, наверное, не было никаких таких сильных вопросов. На литовской границе я просто сказал всю правду. Ну, мою причину, почему я приезжаю, и как так получилось, что меня пригласили в Литву. И без проблем провести, да? Да, но единственное, на белорусской границе задавали вопрос, а вы знаете, что по визе сейчас не пускают, вас развернут на литовской. Говорю, на литовской все договорено, нас там ждут, все, никаких проблем не возникло. Як ви відчуваєте себе у Литве, як вас тут прийняли? Ну, приняли нас, на самом деле, вообще здорово. Даже контраст такой, когда тебе приходится быстро бежать из своей страны, а в другой стране тебе даже вот дают жилье на первое время, даже продукты на несколько дней нам купили. Вот поэтому, на самом деле, я ожидал, что нас просто пустят через границу и все, и дальше сами. Вот, я не думал, что такого отношения. А які ваші відчування? Я полностью солидарен с Ладом. Приняли как долгожданных гостей, то есть... Вот. Ці підтримуєте контакти з білорусами? Як вам тут живеться, з якими проблемами сутикнулися? Да, поддерживаем. По поводу проблем, на самом деле, мы вот только вышли из карантина и вообще слабо понимаем, что делать. То есть надо сейчас искать работу какую-то. Вот. Плюс нас разрывают еще каждый день на какие-то интервью, и тоже вот не очень удобно планировать свой день дальше. Поэтому, в принципе, как-то более-менее на месяц мы примерно знаем, что будет, а дальше по обстоятельствам. Вот. А ці були які пропанови праці ввогуле? Що думаєте шукати? Да, было предложение, ну, немного, но все, скажем так, конструктивные, то есть конкретные. Вот давай сюда, вот сюда. Пока я не скажу, что я ищу, как это будет выглядеть. Пока слишком много вопросов и неопределенных таких вот, ну... В общем, сейчас еще пока все в подвешенном состоянии, пока я не отвечу, что я ищу. Чи готовы вы вернуться назад в Беларусь? Конечно. Ну, я же покинул не потому, что у меня были планы покинуть страну. Это было всего лишь вынужденное решение. Я с радостью, как только я буду понимать, что я там буду в безопасности, как мои близкие будут понимать, что я в безопасности там, не будут переживать, я сразу, конечно же, вернусь. Да, как только возможно будет вернуться. Следчыя пішуць справы. Тым часам Александр Лукашенко змяніў сёння генеральнага прокурора Беларусі. Александр Канюк прабыў на сваёй пасадзе вельмі шмат гадоў, больш за 8. І вось цікавая інфармацыя. Белсат.ru. Сын звольненага генпракурора Канюка працаваў у кампаніі «Пандадок», якая трапіла пад рэпрэсіі. Пра гэта паведамляе выданне DFBY. Дык вось сын Дмітрый Канюк працаваў прадуктовым менеджерам у кампаніі Мікіта Мікада. Пасля таго, як у «Пандадок» прыйшлі ператрус з затрыманнем 4 супрацоўнікаў, у профілі Дмітры Канюку у Facebook з'явілася рамка «Сейф «Пандадок» у знак салідарнасці з экс-калегамі». DFBY пакуль не ўдалося звязацца з Дмітрыем, каб пацвердзіць сапраўднасць профілю і ягоную пазіцыю. Ну, калі гэта інфармацыя сапраўды праўдзівая, то бачна, што Александр Лукашенко нікому не даруе ні на крок любой пазіцыі адносна таго, як людзі салідарызуюцца паміж сабой, а цяпер да салідарнасці паміж студэнтамі і выкладчыкамі. Шмат хто з вас, спадарства, напэўна, памятае жорсткія затрыманні студэнтаў Менскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэту ў минулую пятніцу. Людзі ў чорным ворваліся ў будынак навучальнай установы, выцягнулі самых актыўных і адвезлі ў пастарунак. Тады рэктарка універсітэту Наталья Баранова запісала зварот, у якім выказала шкадаваннем адносна гэтых падзеяў, таксама заклікала не
праводзіць у сценах ВНУ несанкцыянаваных мерапрыемстваў. У сваю чаргу выкладчыкі не адвярнуліся ад сваіх студэнтаў, да і запісалі зварот падтрымання. Прапаноўваю паслухаць. В последнее время многие говорят о точке невозврата. Точке, после которой молчать нельзя, а нейтральная позиция перестает быть позицией. Для большинства граждан нашей страны этот рубеж был пройден в первые дни после выборов. В эти дни мы стали свидетелями чудовищного насилия и жестокости. Речь идет уже не только о политике, но и о противостоянии добра и зла, человечности и бесчеловечности. Мы, преподаватели Минского государственного лингвистического университета, не можем мириться с беззаконием и безразличием. В стенах нашего университета произошли жесткие задержания студентов. Студентов, которые мирно выражали свой протест. Студентов, которые собрались в фойе, чтобы спеть песню. Студентов, которые отстаивают свою гражданскую позицию. Нам было больно смотреть на их слезы. Мы возмущены тем, что это вообще могло случиться в нашем университете. Сегодня мы хотим сказать нашим студентам: мы вас уважаем, мы солидарны с вами и переживаем эти дни вместе. Необходимо немедленное прекращение агрессии против мирного населения. Мы требуем освобождения всех политзаключенных. Мы требуем возбудить уголовные дела по фактам преступлений против человечности. Мы призываем администрацию университета привлечь к ответственности всех тех, кто допустил противоправные действия в отношении наших студентов. Мы любим нашу работу И хотим жить в атмосфере мира и взаимопонимания. Университет — это не безликие стены. Это мы, преподаватели и студенты. Мы хотим, чтобы наша альма-матер была пространством духовной и интеллектуальной свободы. Ну а цяпер, спадарства, пераносімся ў замежжа, паглядзім, як там асвятляюць падзею ў Беларусі. Аліна Коўшык з'явілася ў гэтай студыі. Вітаю. Вітаю, Віталій. Вось інфармацыя літаральна за апошніх хвіліны. Парламенцкая асамблея Рады Еўропы ініцыюе стварэнне міжнароднага следчага органа па правапарушэннях у Беларусі. Зацытую, каб даць сігнал сілавым структурам, што сур'ёзныя правапарушэнні правоў чалавека на Беларусі не застануцца пакаранымі. Ну, спадзяемся, што і да трыбунала калісьці дойдзе над Александром Лукашэнкам, але гэта пакуль будучыня. Але гэта ўжо крок у слушным накірунку, скажем так. А цяпер пераходзім да галоўных падзеяў. Арышт Марыі Калеснікавай і запужванне нобелеўскай лаўрэаткі Светланы Алексіевіч выклікалі шырокую міжнародную рэакцыю. Злучаных Штатаў, Фінляндыі, Ісландыі, Нарвегіі, Эстоніі, Швецыі, Латвіі ды Літвы. Прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа заклікаў міжнародную грамадскасць адрэагаваць на парушэнне правоў чалавека ў дачыненні да Светланы Алексіевіч ды іншых чальцоў Каардынацыйнай рады. На жаль, у Беларусі працягваюцца жорсткія парушэнні правоў чалавека. Светлана Алексіевіч, лаўрэатка Нобелеўскай прэміі, пад пагрозай затрымання. Іншыя члены прэзідыума Каардынацыйнай рады альбо затрыманы, альбо дэпартаваны. Міжнародная супольнасць не можа маўчаць, так заклікае прэзідэнт Літвы. А раней Светлану Алексіевіч, нагадаю, што выклікалі на допыт у следчы камітэт з нагоды крымінальнай справы аб спробе захопу ўлады Каардынацыйнай рады. Але яна адмовілася сведчыць супраць сябе і даваць падпіску аб невыдаванні. Цяпер Светлана Алексіевіч засталася адзіным сябрам Каардынацыйнай рады на волі і ў Беларусі. Без конца звонили мне в дверь. Здесь в домофон или в домофон? Вы знаете, их не видно было. Вот самое удивительное. Вы не поняли, где, да? Да, это было удивительно, потому что обычно, если кто-то заходит, я вижу, и он не видел. А тут это было такой профессиональные звонки были. И, конечно... Вас это заставило встревожиться? Ну да. Ну и тем более, что уже сегодня забрали знак, так что это уже больше никого нет. Но мы сделали расширенный совет, так что координационный совет будет действовать, будет жить, и там все больше будет становиться людей, это несомненно. И мы хотим просто с одной точки, как-то, чтобы не было вот этого разрыва в обществе, потому что есть... Вы же видели, как остервенело говорит какая-то часть белорусов, это тоже же есть. Мы хотели, чтобы этого не было.
Ну и хотели, чтобы власть начала. Власть говорит, что Лукашенко говорит, что он не будет говорить с улицы. А улица – это народ. Народ не тот, кто сидит по его указке записан, да. Нет, и записывает, кого он записал, кому быть народом, кому не быть народом, да. Народ – это тот, что на улице. А сёння Святлану Ціханаўскую прымалі ў Варшаве на самым высокім узроўні як прадстаўніцу беларускага народу, як дэ-факта абраную прэзідэнтку. Было шмат сімвалічных выразаў салідарнасці, але хачу вам паказаць вокладку папулярнай газеты «Факт», якая выйшла сёння адмыслова па-беларуску і ў нашых нацыянальных колерах. Фактычна гэта такі адказ лялькаводам, пра якіх шмат казалі з Польшчы. «Вітаем у краіне сяброў», піша «Факт». І у вітальным слове ад галоўнай рэдактаркі таксама па-беларуску яна піша: «Верым, што ў ворагаў не атрымаецца нас пасварыць». Так што вось відавочная працягнутая рука і шчырая як бы ахвота дапамогі беларусам з боку Варшавы. Все было бачна падчас сённяшняй сустрэчы з прэм'ерам Матэушам Маравецкім. Гэта і сімвалічная перадача ключэй ад беларускага дому, які ў Варшаве фактычна можа стаць сядзібай для Святланы Ціханаўскай. І гарачы прыём на ўсіх узроўнях, які мы бачылі таксама на форуме. Вось наш калега Ігор Кулей пра гэта засведчыў. Дакладна так, і мы звярнулі таксама увагу на той факт, што на сам форум Святлану Ціханаўскую завезлі верталётам. Крыху нам гэта нагадала, як Александр Лукашенко таксама лётаў верталётам, але, магчыма, гэта проста супадзенне. Ці не будзе новы нобелеўскі лаўрэат з Беларусі? Цалкам магчыма, што нават два, бо лідар Еўрапейскай народнай партыі, былы кіраўнік Еўрапейскай рады Дональд Туск запрапанаваў вылучыць на Нобелеўскую прэмію міра Святлану і Сергея Ціханаўскіх. Пра гэта ён напісаў у сваім твітары. Я лічу, што гэта будзе моцным сігналам, калі ў развяз вылучыць Святлану Ціханаўскую, ейнага мужа Сергея, які да гэтага часу ў турме на Нобелеўскую прэмію міру, каб аддаць даніну павагі ўсім беларусам, якія бяруць удзел у гэтым самым мірным руху за апошнія гады. І вось таксама інфармацыя літаральна самай апошняй хвіліны. Святлану Ціханаўскую, Марыю Калеснікаву і Вераніку Цыпкала намінавалі на праваахоўную прэмію Сахарова. Так што вось будзем сачыць за тым, што атрымаецца у нас атрымаць з сапраўды такіх вялікіх сусветна вядомых прэмій. Галоўнае, каб атрымалася атрымаць перамогу над злачынным рэжымам Александра Лукашэнкі. І тады ўжо ўсё астатняе, напэўна, не так будзе важным. Напэўна, так, але зараз вось нават гэтая падтрымка ў выглядзе такіх сімвалічных намінацый, мне здаецца, вельмі важная, бо звяртае ўвагу свету на тое, што адбываецца ў Беларусі. Тым часам беларусы, якія адчуваюць пагрозу на радзіме, пачалі выязджаць з Беларусі ў суседнія краіны, найчасцей у Польшчу ды Украіну. Памежнікі Украіны цягам апошняга часу перадалі ў міграцыйную службу 15 зваротаў ад грамадзянаў Беларусі па атрыманні абароны ад пераследу на радзіме. Адпаведны зварот з просьбай аб абароне украінскай дзяржавы памежнікі накіравалі для разгляду ў дзяржаўную міграцыйную службу Украіны. З крызісам, які разгарнуўся ў Беларусі, нам стала ясна, што мы павінныя працягнуць руку падтрымкі жыхарам Беларусі. І менавіта таму, нягледзячы на тое, што Украіна абмежавала ўезд для замежнікаў ва Украіну на верасень, мы адмовіліся ад гэтага абмежавання для грамадзян Беларусі. З Беларусі выязджае паспяховы бізнес, перадусім IT. Урад Польшчы запусціў спецыяльную праграму падтрымкі беларускіх IT-прадпрымальнікаў. Варшава спадзяецца, што падчас палітычных хваляванняў беларускія айцішнікі змогуць знайсці прытулак для сваіх кампаній у Польшчы. Пра гэта віцэ-прэм'ер Ядвіга Емілевіч заявіла падчас эканамічнага форуму ў Карпачы. Польскі бок прапануе хуткі спосаб атрымання візы для прадпрымальнікаў і іх сем'яў, каб яны маглі бяспечна і хутка прыбыць у Польшчу. Хуткі шлях звязаны з эпідэміялагічнымі абмежаваннямі, паслугу бізнес-кансьерж, то бок падтрымку бізнесу на месцы. Сайт праграмы, які вы бачыце на нашай зараз на сваіх экранах, і спецыяльная тэлефонная лінія ўжо пачала працу. На гэтым тыдні, як паведамляюць, першыя IT-кампаніі ўжо пераедуць у Польшчу. Калі вы не глядзелі вялікае інтэрв'ю Александра Лукашэнкі расійскім медыям, то шмат не страцілі, бо мы падрыхтавалі вам скарот самых яскравых думак дыктатара. Вот не из-за беспечности. Я не трус, и я не боюсь. Просто мы этого не ожидали.
Я думаю, я должен посмотреть, что там творится. Сажусь в вертолет, но они же, сволочи, американцы же ведут, они же с космоса видят все. Я низко опустился на вертолете и смотрел. Люди просто очумевшие. Ладно, вы одна волчица, вы волки, уже там, я уже к этому привык. Мы как-то можем этому противостоять. А молодежь? Ну что, дети учатся в вузах польских. Я их взял, и они все в оппозиции. Промытые мозги, поляки, и пошло там польские флаги в Гродно и прочее, мне пришлось Гродно окружать. Нестабильность, космос, дистанционное зондирование, связи и прочее. Вы даже не слышали об этом. Произошла вспышка, они вылезли. Но я спокойно себя чувствовал, ну, дело же не во мне. Вы президент Беларуси. Слава богу, нет, но я бы не отказалась. Президент Беларуси. Спасибо. Я нагадаю, што прэзідэнта Беларусі абірае беларускі народ. І, ну, шчыра прызнацца, ніяк больш як у такім гумарыстычным тоне мы не маглі адрэагаваць на тое, што казаў Александр Лукашенко, бо проста гэтыя словы... Збор абсурдальных бздураў, вот я б так сказаў бы. Ну вот прыкладна так. Дарэчы, мне вельмі цікава была момант, калі Маргарита Симонян сведчыла про тое, што журналістаў Russia Today таксама трымалі на крэсціна, іх збівалі, не кармілі гэтыя 3 дні. І на што Александр Лукашенко заявіў проста: давайте перагарнем гэтую старонку. Она сказала: добра, я не супраць. Ну, а я так. дакладна памятаю, як Александр Лукашенко падыходзіў да журналістаў Russia Today і казаў: а, это наши. Ну... Так, прывітанне, сябры, там, яны самі яго пазвалі, замянілі беларускіх тэлевізійшчыкаў, якія пратэставалі, сышлі ў знак пратэсту з дзяржаўнага тэлебачання. Так, супраць хлусні, прапаганды і гвалту, які адбываюцца ў нашай краіне. А тым часам я маю для гаспадарства свежыя дадзены, сацыялагічныя. Аказваецца, што толькі 17% апытаных расейцаў лічаць, што Беларусь павінна ўвайсці ў склад Расійскай Федэрацыі. Пра гэта паведамляе апошняе сацыялагічнае апытанне Усерасійскага цэнтра вывучэння грамадскай думкі. Амаль палова расейцаў лічаць, што саюзная дзяржава як аб'яднанне дзвюх краін не патрэбная. І трэба проста падтрымліваць добрасуседскія адносіны з Беларусю як з нашай дзяржавай. Ну, вось гэта даволі цікавыя факты. А пра настрой у Расіі, што тычыцца атмасферы ў Палацы Незалежнасці, то на дзіва ў добрым настроі Александр Лукашенко учора размаўляў з такімі выбранымі расійскімі журналістамі, як гэта было, мы вам паказалі. Але ў Крымлі студзяць гэтыя добрыя настроі. Прэсавы сакратар прэзідэнта Расіі Дмітрый Пескоў заявіў, што пакуль рана казаць пра дату візіту ў Маскву і не пагадзіўся з заявай Александра Лукашэнкі, што падзеі, падобныя беларускім, могуць адбыцца і ў Расіі. Я б тут не пагадзіўся з нейкімі паралелямі, хоць у нас ёсць і саюзная дзяржава, якую мы вельмі шануем, але ўсё ж такі мы дзве розныя краіны, мы дзве розныя суверэнныя дзяржавы. У нас іншая палітычная культура, у нас іншы палітычны ландшафт, іншыя палітычныя тэндэнцыі, таму здаецца, што нейкія абагульненні тут былі б няслушнымі. Так сказаў Дмітрый Пескоў. Вось як ты лічыш, чаму такая моцная рэакцыя Крымля на слова Лукашенка? Ну, напэўна, гэта ж ўсё ж такі пасыл вось наконт той размовы паміж Варшавай і Берлінам, якую нібыта перахапіў Александр Лукашенко. Нават яна вызвала здзіўленне ў Дмітрыя Пескова, наколькі я памятаю, і яны палічылі таксама, што ну, гэта ўжо перабор. Перабор, это вельмі смешна. Гэта ну, несур'ёзныя рэчы, которые не мусіць кіраўнік дзяржавы, нават самаабвешчаны кіраўнік дзяржавы вось заяўляць так. Ну і варта, напэўна, дадаць, што шматлікія эксперты, палітолагі звяртаюць увагу на тое, чаму Владимир Путин так дапамагае Александру Лукашенку, бо, маўляў, бачыць сябе на месцы Александра Лукашенко праз літаральна 2 гады Владимир Путин, і таму як бы хоча пазбегнуць таго, што можа было б адбыцца і з ім. То бок страту ўлады. Ну што ж, пабачым, якім чынам будзе Крэмль рэагаваць на далейшыя крокі Александра Лукашэнкі. Дзякуй вялікі за гэты цікавы замежны агляд. Аліна Коўшык была сёння ў студыі Белсат. Ну, а мы крышачку застанемся ў тэме замежжа. Вось Александр Лукашенко колькі разоў казаў, што ну, нібыта вось лялькаводы там і ў Чэхіі, і ў Польшы, і ва Ўкраіне, і ў ЗША. А мы задаліся пытаннямі, якая замежная дапамога і ад якіх менавіта краін зараз будзе карысная для Беларусі, і жыхары Менску даюць свае адказы. Слухаем разам. Заўсёды
Любая допомога, яна корыстна для народа. Считаю, что, в принципе, внешняя поддержка очень важна. Важно как-то обратить внимание на всю ситуацию, которая происходит сейчас в Беларуси. Вот. Ну и от каких стран? Да, естественно, от Евросоюза. Конечно, нужна медицинская помощь, конечно, нужна психологическая первоначальная помощь. Я считаю, мы совершенно справляемся со всем, как самостоятельная страна. Мы сами должны себе помогать. Все как и в старой известной поговорке: спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Любая помощь, пусть это медицинские какие-то препараты, пусть это продукты тоже, может, не дай бог, нам продукты нужны будут. Наверное, мировое сообщество могло бы оказать давление, потому что, что же это за страна? Власть не хочет вообще ни в какие переговоры вступать. Это же ненормально. У нас нету главного, у нас нету свободы. Мне кажется, что помощь нам со стороны ожидать нет смысла. Нам нужно рассчитывать только на собственные силы. Что, собственно, сейчас и происходит: формирование народа, формирование нации, которая борется за свою свободу собственными силами каждый день, днем и ночью. Ну і гаспадарства, інфармацыя з апошняй хвіліны. Праваабарончы цэнтра «Вясна» паведамляе пра 13 затрыманых удзельніц сённяшняй акцыі ў падтрымку Марыі Калеснікавай на Нямізе. Прозвішчы можна знайсці на сайце праваабарончага цэнтру. І да іншай тэмы. Яшчэ учора ў эфіры студыі «Белсат» чалец прэзідыуму Каардынацыйнай рады Максім Знак казаў, што ён не рабіў супрацьпраўных дзеянняў, а таму у праваахоўнікаў няма фармальнай падставы для ягонага затрымання. Ўжо сёння раніцай па Максіма прыйшлі людзі ў чорным. Знайшлася і Марыя Калеснікава. Яна ў СІЗА на вуліцы Ладарскага пад арыштам. Абодва праходзяць як падазраваныя ў крымінальнай справе аб публічных закліках да дзеянняў, нібыта скіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспекі. Напэўна, як цяпер жартуюць, хутка арыштуюць увесь народ Беларусі праз падазрэнне ў захопе ўлады. Хоць у Канстытуцыі чорным па белым напісана: улада ў нашай краіне належыць народу і толькі яму. Радша падзеі абмяркуем сябрам Каардынацыйнай рады Юрасём Губарэвічам. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадар Юрась, як бы пракаментавалі апошнія навіны з гэтымі затрыманнямі? Тут відавочна адно, што ўлады дзейнічаюць па-за межамі правового поля. Яны абазначылі для сябе ворага. Ворагам сённяшнім людзям, якія кіруюць Беларусі, з'яўляецца насамрэч увесь беларускі народ. Але так як покуль яшчэ гэта немагчыма зрабіць, каб арыштаваць некалькі мільёнаў людзей, то асноўная актыўнасць і сілавікоў скіравана на тых, хто выходзіць на пратэсты, а прадстаўнікоў следчых арганізацый на людзей, якія заявілі пра сваё жаданне быць пасярэднікамі паміж грамадствам і уладай і весці цывілізаваны дыалог пра механізмы перадачы ўлады і таксама стабілізацыі той сітуацыі, якая ёсць. Натуральна, яна можа быць вырашана ў гэтай сітуацыі толькі адным чынам. Гэта адстаўка тых людзей, якія зараз незаконна займаюць вышэйшыя дзяржаўныя пасады, бо прайгралі выбары, і таксама расследаванне ўсіх фактаў фальсіфікацыі ў часе выбарчай кампаніі і фактаў празмернага ўжывання сілы, збіцця і катавання мірных дэманстрантаў. Гэтую крымінальную справу нібыта аб захопе ўлады, аб спробе захопу ўлады на Каардынацыйную раду завялі яшчэ раней, аднак вось падазраваныя з'явіліся толькі сёння. Марыя Калеснікава, Максім Знак. Як думаеце, чаму так доўга цягнулі і чаму менавіта зараз з'явіліся гэтыя падазраваныя? Так, раней усе сябры Каардынацыйнай рады, прынамсі прэзідыума і асноўныя яе часткі праходзілі ў якасці сведкаў. Гэта значыць, што з'яўляліся ўсё роўна фігурантамі гэтай справы. А тое, што сяброў прэзідыума перавялі статус падазраваных ці абвінавачаных, сведчыць пра сур'ёзнае ўспрыняццё з боку ўладаў самога каардынацыйнага органа. Колькі б Александр Лукашенко ці ягоныя памагатыя не заявлялі, што Каардынацыйная рада не прадстаўляе інтарэсы грамадства Беларусі, насамрэч яны разумеюць, што якраз такі сітуацыя абсалютна адваротная. І беларускае грамадства не спыняецца, но дэманструе сваю гатоўнасць да пратэстаў, нават ва ўмовах рэпрэсій, якія нарастаюць. Таму вось вырашылі прымяніць рэпрэсіі і ў дачыненні да сябраў прэзідыума Каардынацыйнай рады.
Лукашенко казаў у інтэрв'ю расійскім журналістам, што ён не будзе размаўляць з чальцамі каардынацыйнай рады, таму што ён не ведае гэтых людзей. Хаця, напэўна ж, канешне, хлусіць і Павел Латушка, Святлана Алексеевич, это людзі, якіх ён, напэўна, вельмі добра ведае. На ваш погляд, ось, чаму такая рыторыка цалкам абмежавацца, адхрысціцца ад людзей, якія прадстаўляюць каардынацыйную раду і заяўляць пра тое, што яны прададуць Беларусь там невядома каму і хочуць парваць усе братские адносіны з Расіяй. Адкуль такая рыторыка? Ну, тое, што Лукашенко даўно і упарта адмаўляе рэчаіснасць, мы маглі заўважыць у апошнія годы, асабліва вось гэтая ягоная здольнасць абвастрылася падчас эпідэміі каранавіруса, калі ён заявляў, што ўвогуле гей не існуе, і это толькі псіхоз, а зараз па справаздачах Міністэрства аховы здароўя і статыстычнага камітэта ОАН мы разумеем, што колькасць ахвяраў заніжана ў як мінімум у десятак разоў у Беларусі, і падобнае нешта адбываецца і зараз. То есть Александр Лукашенко жыве ў нейкім сваім жыцці, якое ён сам сабе малюе, дзе ёсць месца і заходнім шпіёнам, куклаводам, амерыканцам, якія назіраюць за ім з космоса. Ну, это сведчанне пра тое, што чалавек, як ён, кажучы ягонымі словамі, ўжо даўно засядзеўся на месцы прэзідэнта, яму даўно пара на адпачынак, каб узнавіць сваё здароўе, хіба што. Ну, атрымоўваецца, што Святлана Алексеевич, нобелеўская лаўрэатка, пісьменніца, застаецца адзіным чальцом прэзідыуму каардынацыйнай рады. Яна таксама сёння заявіла журналістам, што прэзідыум працягне сваю працу, але як вы гэта бачыце, спадар Юрас? Ну, найперш трэба адзначыць, што ў каардынацыйнай рады ёсць і пашыраны склад, які сягае 4000 сяброў, і на месца тых, каго ўлада спрабуе заліваць, дакладна могуць прыйсці іншыя, і гэтая плынь ніколі не спыніцца, бо тут все беларускае грамадства паўстала супраць дыктатуры і гатова удзельнічаць адкрыта у пратэстах, уже не гаворачы пра жаданне і магчымасці удзельнічаць і ў перамоўных пляцоўках. То есть тут, абезглавіўшы каардынацыйную раду, ну, такім чынам высылкі альбо пасадкі сябраў прэзідыума, гэтым самым немагчыма спыніць альбо неяк заблакаваць яе дзейнасць. Спадар Юрась, таксама вось Лукашенко ўвесь гэты час, пакуль ідзе такое супрацьстаянне з рэжымам, мяняе сілавікоў, днямі ён замяніў там кіраўнікоў КДБ, таксама КДК, сёння вось генеральнага пракурора замяніў. На ваш погляд, ці вось гэтыя ператасоўкі, гэта ператасоўка калоды, да, калі можна так сказаць, ці яна ўпісваецца ось у тую рэчаіснасць, у тыя падзеі, якія зараз адбываюцца, і чым прадыктаванае вось жаданне Лукашэнкі перамяніць, перагуляць гэтых кіраўнікоў сілавых ведомстваў? Ну, насамрэч, гэта выглядае як ператасоўка калоды, таму што колькасць картаў вельмі абмежаваная і даводзіцца з адных месцаў пераставляць на іншыя. Пры гэтым трэба заўважыць, што не з'яўляюцца абсалютна новыя людзі, якія б на дадзеным этапе хацелі бы падтрымаць рэжым, які знаходзіцца ў стане агоніі. Таксама іншая прычына такіх ператасовак можа быць недавер нават да тых людзей, якія фармальна клянуцца ў вернасці Александру Лукашенко, бо, як вядома, кіраўнік, які доўга знаходіцца на адным месцы, ён ужо зжываецца і мае нейкія ўстойлівыя сувязі са сваім апаратам, і хіба што Александру Лукашенку паўсюль падаецца нейкая змова, калі ён баіцца, што той ці іншы сілавік можа разам цалкам з усім ведомствам адмовіць яму ў падтрымцы. Таму вось перастаноўка, прыход новых людзей на гэтае месца, дзе яны павінны проста выконваць функцыі, якія ім спускае Александр Лукашенко. Спадар Юрась, я, канешне, не хачу сурочыць, але вось учора вечарам Максім Знак у эфіры студыі Белсат заяўляў пра тое, што ён не бачыць ніякіх падстаў для свайго затрымання, для абвінавачанняў. Вы, як сябра каардынацыйнай рады, ці адчуваеце нейкую пагрозу, ці, можа быць, у вас таксама ёсць нейкія вось нядобрыя прачуванні, што многіх сяброў могуць затрымаць, распачаць супраць вас, у тым ліку, нейкую справу? Такія прачуванні, напэўна, ёсць у кожнага грамадзяніна Рэспублікі Беларусь, бо можна быць звычайным мінаком, які едзе па сваіх справах у краму, там, ці
просто гуляя по городу, и быть затрыманным и сбитым неведомыми особами без опознавальных знаков. То есть у нас никто не застрахованы в умовах правового безмежжа от неких незаконных деяний. И тут Максим Знак был абсолютно прав, коли казал, что никаких законных подстав для его затрымания нема, но тому жили незаконные подставы. Ну што ж, вам тады пажадаем, канешне, берагчы сябе. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Мы размаўлялі з сябрам каардынацыйнай рады Юрасём Губарэвічам. Ну а я дзякую за тое, што былі з намі цягам гэтай гадзіны. З вами працаваў Віталь Бабін, і на развітанне тыя самыя ліхтары, якія амаль штовечар гараць на плошчы Незалежнасці. Музыку і словы напісала Таня Булаўкіна, аранжыроўку зрабіў Алексей Ваданосаў, а выкананне Вікторыя Расолькі. Новая песня пра падзеі апошніх тыдняў в вашай увазе ўжо зараз. Усе разом адсюль назаўжды. Наше сонце хутчэй узыдзі, асвяці нам, дзе нашы шляхі. Ліхтары, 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 мы не вернемся болей туды. Ліхтары, ліхтары, мы скупили свои ланцюги.
Роўна месяц у Беларусі трываюць пратэсты, а ўлады не спыняюць арыштаў, затрыманняў ды ціску на лідараў і шэраговых праціўнікаў рэжыму. Усё самае галоўнае, што адбылося цягам дня, падсумуем у аб'ектыве. Для вас працуе Юлія Лабанова. Добрый вечар. Мы ўсе хочам пераменаў, і ўлады не могуць выслаць усіх людзей з краіны. Святлана Ціханаўская ў Варшаве. Як прымалі лідарку беларускай апазіцыі? Не сумняюся, што гэтая барацьба за нашу і вашу свабоду скончыцца поспехам. Стояли в масках, амбалы. Что они делали? Вы отдирали, по-моему, пытались открыть дверь. Ператрус ды новыя арышты. Разгром прэзідыуму Координацыйнай рады. Без конца звонили мне в дверь. Здесь ямки или в домофон? Вы знаете, их не видно было. 10 сотняў арышту за фото з акцыі пратэсту. Пакаранне для журналісткі Валерыі Уласік. Участковый вообще не мог объяснить, откуда взялся этот протокол задержания, откуда взялась эта подпись задержания, с кем он разговаривал по телефону. Марыя Калеснікава ў Менскім СІЗА нумар 1. Юрысты Ілля Салей і Максім Знак затрыманыя. У офісе і кватэрах шэрагу чальцоў Координацыйнай рады таксама прайшлі ператрусы. Пра новы дзень рэпрэсій у дачыненні да асобаў, што ўзялі на мэту ажыццявіць мірную перадачу ўлады, Наста Каханович. В обшукі дома ў палітыкаў і ў штабе Бабарыкі апошняе месца сталася офісам і для прэзідыума Координацыйнай рады. З ягонага першапачатковага складу 7 асобаў на гэты момант у Беларусі ды на волі застаецца толькі нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч, але і да яе сёння прыйшлі госці. Утром сегодня без конца звонили мне в дверь. Здесь ямки или в домофон? Вы знаете, их не видно было. Вот самое удивительное. Вы не поняли, где, да? Да, это было удивительно, потому что обычно, если кто-то заходит, я вижу, и он не видел. А тут это было такой профессиональные звонки были. Падтрымаць знакамітую пісьменніцу прыйшлі дыпламаты, пісьменнікі і шэраговыя менчукі. Яны думаюць, што гэта дэманстрацыя хілы, калі яны затрымліваюць, арыштоўваюць, збіваюць. На мою думку, гэта дэманстрацыя слабасці. Ну, они пытаются выдавить людей из страны. Мы никуда не собираемся уезжать. Ну, я не знаю, чего они хотят. У доброй, стабильной стране такого не повинно быть. И я не ведаю, як зараз все это будет. Камітэт дзяржкантролю прыйшоў з праверкай у фонд «Краіна замкаў». Арганізацыя займаецца культурніцкай дзейнасцю, у тым ліку праводзіць экскурсии. А вось ейны дырэктар дапамагаў прэсавай службе Координацыйнай рады. То есть меня удивляет то, что, разумеете, то есть коронавирус забил наш туризм амаль что до апошняго часу. Мы, может быть, апошні месяц как бы паціху аджывалі, тут раптоўна праверка. То есть однозначно зразумела, что это есть палітычная падаплёка, есть, как бы, так сказать, замова, и таму до нас пришли. Таксама сёння затрымалі адвакатаў Іллю Салея і Максіма Знака. Як і Марыя Калеснікава, яны падазраюцца ў спробе захопу ўлады. Уласна месцазнаходжанне Калеснікавай, которую выкралі невядома учора раніцаю, стала вядома толькі сёння. Яна знаходзіцца ў следчым изолятары на вуліцы Валадарскага ў Менску. Статус у нее подозреваемый, чувствует она себя относительно неплохо, уже успела немножко отдохнуть. Конечно, потрепала ее эти последние несколько дней. Зранку сёння дадому да Марыі прыйшлі невядомыя. У доме яны пробыли не меньше за 1,5 годины. Стояли в масках, амбалы. Что они делали? Вы отдирали, по-моему, пытались открыть дверь. Вот стучали. Я, собственно, посмотрел, вышел, посмотрел. Спрашиваю, в чем дело. Вас это не касается. Ну, я закрыл дверь и ушел. У асноўным складзе Координацыйнай рады 70 асобаў, у пашыраным больш за 4000. Як цяпер будзе функцыянаваць рада, калі на волі ў Беларусі толькі адзін сябра прэзідыума? При невозможности собрать кворум президиума решения принимаются большинством голосов через электронное голосование основным составом Совета. Также есть механика по расширению основного состава из расширенного состава. Поэтому я вижу так, что да, решения будут приниматься основным составом путем простого большинства голосов. Другі дзень запар на сталічнай вуліцы выйшлі некалькі сотень асобаў у падтрыманні затрыманых напярэдадні сябраў Координацыйнай рады. Наста Каханович, Белсад. На высокім узроўні, як прадстаўніка дзяржавы, сустрэлі ў Варшаве Святлану Ціханаўскую. Лідарка беларускага дэмакратычнага руху правяла перамовы з кіраўніком польскага ўраду, а таксама сустрэлася з мясцовымі беларусамі. Пра што размаўлялі ў польскай сталіцы, распавядзе Александр Папко.
Сцягамі і кветкамі беларусы Варшавы сустракаюць Святлану Ціхановскую. Лідарка беларускага пратэснага лета прыехала ў Варшаву, каб сустрэцца з прэм'ер-міністрам Польшчы Матэўшам Маравецкім і лідарам польскага легендарнага прафсаюзу «Салідарнасць». Як дапамагчы беларускай грамадзянскай супольнасці перадухіліць эканамічную катастрофу і змусіць Александра Лукашэнку да перамоваў пра перадачу улады. Гэта асноўныя тэмы размоваў польскіх уладаў з прадстаўнікамі беларускага грамадства. Улады думаюць, што калі яны вышлюць за межы ўсіх лідараў грамадскай думкі з Беларусі, то пратэсты сціхнуць. Аднак яны не разумеюць, што маніфестацыямі кіруюць не лідары, а самі людзі. Мы аб'яднаныя ў нашай барацьбе. Мы ўсе хочам пераменаў. І улады не могуць выслаць усіх людзей з краіны. У перамовах узялі ўдзел Вольга Кавалькова і Павел Латушка, чальцы прэзідыуму Координацыйнай рады, якіх улады вымусілі пакінуць Беларусь. На сустрэчу са Святланай Ціхановскай прыйшла і Вераніка Цапкала. На лячэнне ў Польшчу ўжо прыехалі людзі, якія пацярпелі ад рук сілавікоў, заявіў польскі прэм'ер. Не сумняюся, што гэтая барацьба за нашу і вашу свабоду скончыцца поспехам. У свой час мы чакалі свабоды больш за 120 гадоў. Цяпер свабоды і суверэннасці прагнуць нашыя браты беларусы. На знак салідарнасці Матэўш Маравецкі перадаў ключы ад новай сядзібы беларускага дому ў Варшаве. Польшча будзе дамагацца, каб еўразвяз дапамог беларускаму грамадству эканамічна ды адкрыўся для беларускіх тавараў, паведаміў прэм'ер. Сябра парламенцкай групы ў супрацы з Беларуссю Міхал Шчэрба заявіў, што Варшава ўжо гатовая прыняць беларускіх прадпрымальнікаў. Калі яны не змогуць працягваць эканамічную дзейнасць у Беларусі з палітычных прычынаў, то мы на пераходны перыяд запрашаем іх у Польшу. Мы не хочам атрымаць высокакваліфікаваных працаўнікоў, але хочам даць ім магчымасць дзейнічаць, каб у будучым яны маглі развіваць Беларусь. Польшча з іншымі краінамі еўразвязу будзе пераконваць Александра Лукашэнку пачаць перамовы пра перадачу ўлады. Польшча і ўвесь еўразвяз могуць быць пасярэднікамі ў перамовах, каб Лукашенка меў адчуванне, што яму удасца захаваць важныя для сябе рэчы. Неабходна, каб ён нарэшце сеў за гэты стол перамоваў, а не бегаў па горадзе з аўтаматам. Сябры Координацыйнай рады і прэм'ер Польшчы абмеркавалі, як міжнароднай супольнасці кантактаваць з Менскам пасля таго, як сённяшні прэзідэнцкі тэрмін Лукашэнкі скончыцца. Былы прэзідэнт Лукашенка мае умоўную легітымнасць да 5 лістапада, і гэта вельмі добры час менавіта для транзіту, а не на калецтва беларусаў на вуліцах. На вуліцах Варшавы мясцовыя беларусы сустрэлі Ціхановскую воклічамі «Света, прэзідэнт». Перемены обязательно будут, и нелегитимный президент покинет нашу страну, там, не знаю куда, к арабам уедет или там в Россию, без разницы. Но у нас есть выбранный президент, и мы за нее. Я пришла сюда поприветствовать Светлану Тихановскую, поддержать Беларусь, белорусов, невероятных, любимых, в их борьбе, в их стремлении к независимости, свободе, к честным выборам. Всех прошу ни в коем случае не сдаваться. Мы очень активно смотрим за вами. Вы молодцы. Только вперед и только победа. Спасибо, друзья. Пасля сустрэчы з прэм'ерам, адкрыцця беларускага дому ў Варшаве і выступу ў Варшаўскім універсітэце, на ўрадавым самалёце Святлана Ціхановская вылецела ў горад Карпач на поўдні Польшчы. Там пачаўся еўрапейскі эканамічны форум. Александр Папко, Белсад. Арыштаваныя, збітыя, зняволеныя. Кіраўнік стыпендыяльнай праграмы імя Кастуся Каліноўскага Ян Маліцкі распавёў, хто можа скарыстацца дапамогай польскага ўраду для беларускіх студэнтаў. Мы ставім адназначныя ўмовы. Першы варыянт – выключэнне з навучальнай установы, як было ў 2006 годзе. Трэці – непасрэдныя рэпрэсіі, арышт, зняволенне, збіццё, прысуд. На трэцяе адгалінаванне праграмы Каліноўскага можна падаць заяву пры ўмове, што ёсць атэстат. Вядома, што для Польшчы гэта будуць каласальныя сумы, але мы мусім разумець, што гэта не пытанне сёлетняга выдаткоўвання грошай. Гэта так званы пераходны каштарыс. 500 студэнтаў, прынятых сёлета, будуць і ў наступныя гады атрымліваць стыпендыю. Мы бярэм на сябе гэтую рызыку, бо ўрад краіны пастанавіў. Польшча не можа быць абыякавай, калі побач з нашай краінаю б'юць і пераследуюць людзей, якія змагаюцца за свабоду.
Стыпендыяльная праграма Мякастуся Каліноўскага створаная пры падтрыманні ўраду Польшчы пасля беларускіх прэзідэнцкіх выбараў 2006 года. Першапачаткова яна прызначалася для студэнтаў, адлічаных з навучальных установаў праз палітычныя матывы. У 2016-м утварылася другая галіна праграмы – навуковыя стажы. Трэцяя для тых, хто зазнаў рэпрэсіі, стартавала 31 жніўня. Праграма Каліноўскага – найбуйнейшая дапамога такога тыпу ў Еўропе. Пацярпелых віцяблянаў, затрыманых 6 верасня, пакаралі 3 сотнямі арышту, якія яны ўжо адбылі ў ізалятары да судовага паседжання. Адміністратыўных жа справаў столькі, што суддзі не спраўляюцца. Цяпер на паседжаннях разглядаюць пратаколы, датаваныя пачаткам верасня і нават канцом жніўня. Падрабязней Ірына Дарафійчук. Студэнт рыхтаваўся да арышту, але атрымаў штраф. Справу Уладзіслава Гаголкі разгледзеў суддзя суду Кастрычніцкага району Віцебску Уладзімір Царыкаў. Ланцуг салідарнасці студэнты ветэрынарнай акадэміі зладзілі 2 чэрвеня. Уладзіслава Гаголку аштрафавалі на 405 рублёў за ўдзел у акцыі ды за тое, што падчас разгону ланцуга ён спрабаваў уцячы ад міліцыянтаў. Все вы знаете, как относятся сотрудники милиции к народу. То есть народ выходит, они могут жестко избить, они не будут выслушивать, как бы я этого и боялся, поэтому и бегал. Я перед студентом снимаю шляпы, которые у меня, к сожалению, сегодня нет. И не только за то, что он вышел, а то, что он сегодня в суде честно и прямо сказал, что он действительно солидарен с теми людьми, которые протестуют против фальсификации выборов. Працягваюцца суды і ў Магілёве. Справу Андрэя Бодзелева разгледзела суддзя суду Ленінскага району Аксана Ратнікова. Блогер ладзіў стрым з маршу міра і свабоды, які адбываўся ў Магілёве 30 жніўня. Міліцыя ў сваім рапорце не кажа аб тым, што я вёў стрым, але кажа, што я выкрыкиваў нейкія лозунгі, і тым самым парушаў заканадаўства аб масавых мерапрыемствах. Пакаралі Андрэя Бодзелева штрафам у 1080 рублёў за ўдзел у несанкцыянаванай масавай акцыі. Ірына Дарафійчук, Белсад. Працягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. Нельга верыць размовам Лукашэнкі пра канстытуцыйную рэформу. Трэба дамагацца ягонага сыходу ды правесці новыя прэзідэнцкія і парламенцкія выбары. А потым стварыць новы асноўны закон на падставе Канстытуцыі 1994 года. Такую заяву падрыхтавала грамадская камісія. Пра сутнасць Канстытуцыі Ярослаў Сцешак. 23 жніўня Александр Лукашенко бегаў з аўтаматам і ўзброеным сынам Колеем, каб даказаць, што не баіцца. А калі амерыканцы з космасу пабачылі ягоны верталёт, то даслалі сігнал у Варшаву спыніць акцыю пратэсту. Гэта не сатыра, гэта словы самога Лукашэнкі. ОМОН спас нас от блицкрига. У них была задача 9-го, не получилось 10-го, задавить, ринуться на правительственное учреждение, захватить и прочее. Гэта фрагменты інтэрв'ю расійскім сродкам масавай інфармацыі, апублікаванага сёння. Александр Лукашенко там кажа, што перадухіліў буржуазную рэвалюцыю. У нас появились буржуйчики, у нас появились богатые люди, у нас появились айтишники, которых я создал вот этими ручищами. А МАП і міліцыю трэба прабачыць за перагібы, а катаванняў насамрэч не было. Гэта інсцэніроўка, кажа Лукашенко. В Окрестино попало очень много, их называл урки. Их показывали. По 12 раз судимые были. А каб супакоіць народ, Лукашенко выступае за прысутнасць партыйнай апазіцыі, ды рыхтуе рэформу Конституции. Толькі не адразу, а 10 праз пару гадоў. Если мы будем менять Конституцию, то мы должны в Конституции прописать выборы президента. Но отдельно, и я к этому склонен, чтобы провести досрочные президентские выборы. Працу над новым праектам Конституцыі чыноўнікі Лукашэнкі вялі і раней, нагадвае Уладзімір Мацкевіч. Але цяпер гэта толькі спроба выгадаць час. Лукашэнкі трэба адцягнуць увагу ад таго, што ён ужо нелегітымны прэзідэнт, што выбары не сапраўдныя, якія адбыліся. І думаю, што ў яго зараз нічога не атрымаецца. Хоць на гэта яго падбухторваюць таксама з Расіі. Гэтаксама лічаць і чальцы грамадскай канстытуцыйнай камісіі. Палітыкі, грамадскія дзеячы ды юрысты рыхтуюць новы праект асноўнага закону на падставе Канстытуцыі 94 года для грамадскага абмеркавання. Мы можем первым кроком вернуться до Конституции 94 года.
вярнуцца да гэтай канстытуцыі. І гэта было абсалютна правільна. Пасля гэтага, калі на аснове гэтай канстытуцыі пройдуць выбары легітымнага парламента, Верховнага Савета і прэзідэнта, тады можна выносіць на рэферэндум і удасканаленую Конституцию. И вот тут наша праца якраз бы была дарэчы. Конституция 94-го была даволі дэмакратычнай у параўнанні з тым законам, які прынялі пасля рэферэндуму 96-го. Тады уся ўлада была завязаная на прэзідэнта, а ягоныя паўнамоцтвы зрабіліся практычна неабмежаванымі. С учетом того, что эти поправки были незаконные, сомнительные, по своим результатам достоверности, я считаю, что все-таки у нас сейчас остается действующей первоначальная редакция Конституции 94-го года. Таму грамадская камісія лічыць, што трэба вярнуцца да ранейшага варыянту закону, правесці прэзідэнцкія і парламенцкія выбары, а потым праводзіць рэформу пасля шырокай дыскусіі. Владимир Мацкевич лічыць гэты план наіўным романтызмам. По Конституции 1994 года Лукашенко пришел до улады, и менавіта гэтая Конституция дала магчымасць яму усталяваць дыктатуру. Таму нам патрэбна увогуле пераўсталяванне дзяржавы. Нам патрэбен устаноўчы сход, тая структура, якая ўсёй сусветнай практыкай гістарычнай выпрацавана для змены дзяржаўнага ладу. Ва ўстаноўчы сход, як тлумачыць Владимир Мацкевич, мусяць уваходзіць дэлегаты, шырока абраныя народам. І толькі сход мае права распрацаваць і прапанаваць на ўсенародны рэферэндум новы варыянт Канстытуцыі. Ярослав Стешек, Белсат. Журналістку Алену Дубовік апыталі ў цэнтральным апараце следчага камітэту. Туды трапіла заява журналісткі, якую яна падала яшчэ 16 жніўня ў ленінскі раус сталіцы. Алена цягам 4 гадзінаў давала тлумачэнне па факце збіцця падчас ейнага ўтрымання ў изолятары на Акрэсціна. Мяне апытвалі два следчых, яны былі зацікаўленыя з выгляду, усё падрабязна распытвалі і нейкія свае такія ремаркі ўстаўлялі, здзіўлення, сказаць, што ім усё роўна і што іх гэта ніякім чынам не ўзрушвае то, што адбылося, я не магу. Але улічваючы, што яшчэ ні адной крымінальнай справы не ўзбудзілі, я не магу ацэньваць, ці будзе што-небудзь з гэтага. Я задала гэта пытанне следчаму, ён сказаў, будзем працаваць, будзем разбирацца. При гэтай уладзе няма спадзеву, што нешта вырашыцца, але тое, што я раблю гэта, так сказаць, на потым, каб гэта ўсё было задакументавана. Я дакладна пісала жанчыну-надзірательніцу, якая мяне збівала. І я лічу, што калі-небудзь гэта абавязкова будзе выкарыстана, і тыя, хто гэта ўсё рабіў, тварыў, яны панясуць пакаранне. Журналістку Белсату Алену Дубовік затрымалі ўвечары 10 жніўня ля цэнтральнага раусу, дзе яна высвятляла лёс затрыманага раней калегі. Пасля 3 дзён на Акрэсціна, дзе яе неаднаразова збівалі, Алена Дубовік трапіла ў шпіталь. У Менску пакаралі 10 сотнямі арышту Валерыю Уласік, дачку рэдактаркі партала Тутбай Галіны Уласік. Яе прызналі вінаватай ва ўдзеле ў несанкцыянаваным мерапрыемстве. Юлія Цяльпук працягне. У дому правялі ператрус, а журналістку Валерыю Уласік забралі 8 верасня з кватэры, дзе яна жыве разам з маці, рэдактаркаю парталу Тутбай Галіны Уласік. Сёння асудзілі на 10 сотняў. Больше всего я боюсь то, что эти 10 суток она теперь в их власти, и они могут какие-то свои, преследуя цели, давить на нее. На пачатку суда не агучылі падставаў для затрымання Валерыі. Сярод матэрыялаў было апавяшчэнне, згодна з якім дзяўчына ведае, што супраць яе завялі адміністратыўную справу і паінфармаваная, што мае права азнаёміцца з яе матэрыяламі. Пад дакументам стаіць падроблены подпіс. Протакол затрымання Валерыі з'явіўся толькі сёння. Участковый вообще не мог объяснить, откуда взялся этот протокол задержания, откуда взялась эта подпись задержания, с кем он разговаривал по телефону, что это была не Лера. У рапорце участковага записаны не Лерын нумар телефона, але і гэта не ўсё. Адвакату не дазволілі кантактаваць са сваёй падсуднай канфідэнцыйна. Гэта права чалавека. Ён можа неабмежавана па часе мець стасункі са сваім адвакатам. Суддзя дазволіла такое кантактаванне толькі 5-10 хвілін у прысутнасці сакратара. А ў якасці доказу вінаватасці міліцыя далучыла скрыншот з публічнага допісу Валерыі ў Фейсбуку. Здымак, на якім яна трымае плакат «Это страна для жизни». Юлія Цяльпук, Белсат.
Гэтак выглядала інфармацыйнае падсумаванне дня ў аб'ектыве. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале Белсат і на сайце belsat.eu. Добрага вечара і беражыце сябе.